Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Ласка Пана наша Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Мои дорогие, я вельми тешуся, что сегодня могу молиться разом с вами. Браты, ваши мясцовые душпасторы дозволили мне, дали мне такую махчимость приехать сюда сегодня на мою малую родину, Ведаете, что я сам молодеченец, а тут недалеко я служу у Лебедеве. Тешуся вельми, что вас сегодня так много, что вы все собрались, а мы все собрались каля алтара Пана, каб слухать Ягоное Слово, каб наталяць наши сердцы Ягоным телом, каб ён становился крыніцай нашего життя. Гэтую святую імшу я цэлебрую за усіх парафіянаў. На пачатку перапросім Бога за наши грахи, каб мы могли годна скласці найсвятейшую ахвяру. Споведаюся сестры, возграшили я вельми, думкою, словом, вчинком и занепанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсюди Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, який сидиш право Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молимся. Просим Тебе, всемогутный Боже, нехай Твоя ласка паўсюль перед нами и нас супроводжае, каб мы заўсёды ахвотна рабілі добрыя ўчынкі. Праз Пана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарец у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen.
Читання книги пророка Ісаї. У той день Пан Магуцяў прыгатуе для ўсіх народаў на гэтай гары гасціну з тлусных страў, гасціну з добрага віна, стуку касцей ды з найлепшага віна. Скіне ён на гэтай гары заслону, што закрывае твар усіх народаў, покрыва, расцягнутае над усімі плямёнамі. Ён знішчыць смерць назаўсёды. І вытра Пан Бог слёзы з усіх твараў і здыме ганьбу з народа свайго па ўсёй зямлі, бо так сказаў Пан. І скажуць у той дзень: гэта Ён, наш Бог, на Яго мы спадзяваліся, што Ён нас збавіць. Гэта Пан, у ім наша надзея. Будзем радавацца і весяліцца ў Яго збаўленні, бо рука Пана спачне на гэтай гары. Гэта Слова Божае. На долгие дни поселюся я у доме Пана. На долгие дни поселюся я у доме Пана. Пан мой пастырь, ни в чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю пажыўляе. На доўгія дні пасялюся я у доме Пана. Накіроўвай мяне на сцежкі справядлівасці, дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. На доўгія дні пасялюся я у доме Пана. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. На доўгія дні пасялюся я у доме Пана. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною па ўсе дні жыцця майго. І пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. На доўгія дні пасялюся я ў доме Пана. Читання послання святого апостола Павла до Филиппянаў. Браты, я умею быть у прыніжэнні, умею быть у дастатку. Я прывучыўся да ўсяго і ва ўсім, і насычацца, і галадаць, і быць у дастатку, і цярпець нястачу. Усё магу ў тым, хто ўзмацняе мяне. Аднак вы добра зрабілі, раздзяліўшы са мною цярпенне маё. А мой Бог няхай споўніць усялякую вашую патрэбу паводле свайго багацця ў хвале. У Езусе Христе,
Богу ж і Яйцу нашему хвала на веки вечные. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Отець нашого Пана Єсуса Христа, нехай освітлить очі серця нашого, каб ми відали, у чим надія нашого покликання. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час, адказваючи, Єсус знову розказав приповесть першосвятарам і старейшинам народа. Владарство небесное, подобное до короля, який справив веселье для сына своего. И послал слугов своих покликать запрошенных на веселье, але не хотели прийти. Знову послав інших слугов, кажучи: скажите запрошенным, вось я приготовав гостину мою, зарезаны валы мои, и откормлена живность, и все подрыхтовано, приходьте на веселье. Але яны погардили и одышли, кто на свое поле, а кто на свой гандаль. Остатние ж, схапившие слугов ягоных, зневажили и забили их. Король же раззловался и, пославши войско свое, знищив забойцев гэтых и подпалив ихний город. Тогда и он каже своим слугам: веселье готовое, але запрошенные не были годными. Тому пойдите на розтани, и усіх, кого сустренете, запросите на веселье. И слуги тыя, вийшовши на дороги, собрали усіх, кого знайшли, и кепских, и добрых. И наполнилось веселье гостями. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Мои дорогие, Бог захотел, каб мы жили менавіта ў гэтым часе, в этой краине, в этом месте, где мы живем. Можно сказать, что Он покликал нас до того, каб мы тут жили. Не просто жили, але покликал до того, каб мы тут будовали Божие владарство. Так, мои дорогие, речисность Божьего владарства – это не будучыня, которая чакае нас пасля того, як мы пакінем гэты свет. Езус кажа, Божие владарство сярод вас ёсць. Ён кажа это своим слухачам, а сёння гаворыць нам, которые слухаем ягонае слово. Божие владарство сярод вас ёсць, і мы пакликаны до того, каб гэта владарство будаваць тут на зямлі. Это правда, что мы бы хотели, каб все было цудоўна, каб все было гармонично створано, але жыццё показывае, что наши жаданні не заўсёды сустракаюцца з паспяховымі вынікамі. Богом мы задуманы як стварэнні, которые хочуць быць шчаслівымі і імкнуцца да шчасця. Бо як же інакш? Ці мог бы Бог, которого мы называем любовь, створить нас такими створениями, которые не имкнутся до счастья? Бог створил нас для того, чтобы мы были счастливыми, и все робить для этого. И нават тады, коли человек у своих пошуках счастья
Адыходзіць ад крыніцы жыцця, Бог не перастае ўвесь час падказваць чалавеку, куды трэба ісці. І сённяшняе Божае Слова асаблівым чынам з'яўляецца адказам Бога на наша прагненне. Бо сённяшняе Божае Слово гаворыць нам пра радасць. Прыпаведь пра вяселле сённяшняга Евангелія – гэта вобраз радасці. Бо вяселле, гасціна – гэта заўсёды тое, што сімвалізавала радасць чалавека, который хацеў падзяліцца з ёю з як мага большай колькасцю людзей. Першае чытанне нават расказвае, якое меню на гэтым вяселлі. Гаспадар вяселля паклапаціўся, каб не проста чалавек знайшоў сабе мяккае месца, але таксама цалкам увайшоў гэту радасць, нават на ўзроўні фізічным. Можа, мы б падрыхтавалі, выбралі іншыя стравы. Але важна в гэтым не толькі стравы. Божае валадарство, як кажа святы Павел, гэта не справа таго, што спажываем і што п'ем. Але гэта, Павел называе там розныя рэчы, а іншымі словамі, гэта адносіны. Гэта прабыванне ў супольнасці. Гэта быццё разам. З гэтага сапраўдная радасць можа вынікаць. Але, мае дарагія, вось прапануючы сваім слухачам эту прыпавесць пра Божае валадарства, Jesús Христос гаворыць такія цікавыя рэчы. Гаспадар усё падрыхтаваў. Усё падрыхтаваў. І нават 2 разы выслаў свае словы, кажа, прыйдзіце ўжо ўсё падрыхтавана. Глядзіце, я шчодра заставіў сталы. Я чакаю вас. Вы мне за гэта нічога не павінны. Проста прыйдзіце. Я хачу падзяліць з вамі радасць. Але яны пагардзілі. Тыя, каму гаспадар хацеў даць дарма радасць і шчасце, пагардзілі. І адышлі. Хто на сваё поле, а хто на свой гандаль. Як сімвалічна. Як сімвалічна шукаць радасць там, дзе яе няма. Гэта не толькі памылка людзей часоў Jesúsa Хрыста. Часта гэта таксама наша памылка. Гэта памылка, якая паўтараецца часта на працягу гісторыі ўсяго чалавецтва. Як мы ведаем, як мы чулі ўжо, чалавек хоча быць шчаслівым. Хоча асягнуць поўную радасць. Хто ж бы не хацеў. Але ідзе на сваё поле і да свайго гандлю. Бо і сёння можна сустрэць людзей, которые лічаць, што толькі асабістыя іх намаганні яны зробяць іх шчаслівымі. Калі чалавек ставіць сабе мэту, думаючы, што калі асягне эту мэту, то будзе шчаслівым. Але найчасцей, дасягнуўшы гэтую мэту, бачыць, што трэба яшчэ і яшчэ і яшчэ прыкладаць намаганні, так у бясконцасць. Альбо ў пэўным моманце, расчараваўшыся, ўжо нічога не хоча. Падае дэпрэсію, стан, дзе няма радасці і шчасця. З аднаго боку, дармовае шчасце. Трэба толькі прыйсці, адказаць на запрашэнне Бога. Пайсці яго шляхам. Згадзіцца з яго планам, который заключены ў Божых прыказаннях. Згадзіцца з яго планам, который Бог адкрывае
кожному чалавеку ў сваім слове. Пытацца ў Бога, што ты, Божа, хочаш. Не толькі, Божа, дай мне гэта, ці дай мне тое, але, а Божа, а ты як гэта бачыш? А які твой погляд? Якая твоя воля? Мы говорим кожний день молитву «Отче наш» и повторяем: «Будь воля твоя». А где мы вызначаем поле для этой воли Божьей? Где Бог повинен, по нашему меркованию, виконувати свою волю? Где там далеко, ці трошки ближей у житті інших? Ну, напевно. А в моїм особистому житті? Чи дозволяю я йому так само володарить у моїм житті? Ці, коли говорю «Ойче, будь воля твоя», гэта датычыць так само майго асабістага жыцця. Ці я хожу на свое поле, своими дорогами и приходжу до разочарования. А што ж пра гандаль? Ведаеце, это так само вельмі цікавы сімвал, таму што гандаль, ён прадугледжвае адносіны. Калі чалавек ідзе на поле, то ён можа працаваць адзін. Калі ідзе гаворка пра гандаль, то трэба нейкія адносіны паміж асобамі. Так? Я штосьці прадаю, ці мне штосьці прадаюць. Я штосьці набываю, хтосьці набывае, атрымлівае нейкі дабытак. Это адносіны. Там ёсць людзі, праўда? І гэта вельмі сімвалічна, так само, што Езус выкарыстоўвае гэты вобраз гандлю, таму што на старонках Святога Пісання даволі часта мы чуем пророкаў, которые дакараюць выбраны народ, кажучы, што вашыя ўвагі несправядлівыя, вашыя меры несправядлівыя, вы крыўдзіце адзін аднаго, вы шукаеце толькі асабістай выгады. Вось менавіта да сімволіка несправядлівага гандлю. Это не означает, что гандаль заўсёды з'яўляецца крыўдай для другого чалавека. Не. Але як мы выкарыстоўваем гэту магчымасць? Як мы выкарыстоўваем гэту магчымасць? Ці вось менавіта гэтая адносіна з другім чалавекам, гэта узаемная дапамога, узаемны дар, ці гэта пошук толькі, каб мне было добра, нават за кошт іншага чалавека, нават коштам маніпуляцый, нават коштам крыўды другого, нават коштам падману, бо мне патрэбна, бо я мушу. Не абманеш, не пражывеш. Каб жыць у радасці і шчасці, трэба многа чаго зрабіць. Але глядзіце, ці ж гэта таксама не прысутнічае ў жыцці нас, сучасных людзей? Вось якая цікавая эта сімволіка гандлю. Калі чалавек шукае сваё шчасце за карысцю шчасця другого чалавека. Калі чалавек спрабуе пабудаваць сваё шчасце на няшчасці, крыўдзе другого чалавека. Але так не бывае. Так ніколі не будзе. Чалавек ніколі до конца не будзе шчаслівым. Не будзе спакойна яго сэрца, яго душа. Альбо проста перастане дыхаць. В нейкім сэнсе памрэ. Гэта значыць, і так чалавек не зможа быць у поўні шчаслівым. Як адказ на гэтыя нашы праблемы з пошукам шчасця, на гэты нашы памылкі Бог кажа: прыйдзіце. Прыйдзіце да мяне, все спрацаваныя, абцяжарныя, і я суцешу вас. Прыйдзіце для того, каб выслухаць слова, напоўненае любоўю. Прыйдзіце, каб наталіць вашыя сэрцы
моим телом. Мои дорогие, мы присутнічаем на Эўхарыстыі. Это асаблівая бяседа, асаблівая вясельная бяседа. Нас сапраўды тут чакае Айцец. Хоча наталіць кожны наш голад. Еўхарыстыю мы называем, мои дорогие, найсвятейшим сакраментом, самым святым сакраментом. Чаму? Хрост выбаўляе нас ад граху, змывае з нас грэх. Споведь – это таксама Божий дар міласэрнасці, который мы атрымліваем тады, калі прыходзім зграшыўшы. Але Эўхарыстыя – гэта сакрамент, дзе мы не проста атрымліваем Божий дар, а можам асабіста вельмі блізка сустрэцца з даўцам. Калі ў іншых сакраментах Бог дае нам дары, Божыя ласкі, духовныя дары, то на святейшым сакраменце Ён сам, Бог, найвялікшы, бясконцы, моцны, усемагутны, становіцца дарам для нас. Таму гэта вячэра, эта Эўхарыстыя можа нас сапраўды захапляць. Мои дорогие, наше жыццё напоўнена рознымі цярпеннямі, рознымі цяжкасцямі. У Евангелии мы чуем Езуса, который кажа, калі хтосьці хоча ісці за мною, няхай возьме свой крыж і ідзе за мною. Няхай возьме свой крыж. Няхай прызнае, што мае тыя ці іншыя праблемы. Не кажы, што табе лёгка жыць. Не. Езус кажа, прыйдзі да мяне з усім тым, што цябе абцяжарвае. Тое, што ты называеш крыжам. Але сутнасцю хрысціянства, сутнасцю навук Езуса Христа з'яўляецца не цярпенне, а радасць. І калі Христус кажа, бяры свой крыж і ідзі за мною, а не толькі прыйдзі да мяне, то хоча мяне правесці праз свой крыж да ўваскрасення. І збаўленне палягае не толькі на тым, што Божы Сын аддаў сваё жыццё за нас і памёр на вялікшых пакутах, але таксама ў тым, што Ён перамог смерць і адкрыў брамы да сапраўднай радасці для кожнага з нас. Таму ўзяць свой крыж, прыйсці да Христа – это не нешта статычнае, але Езус хоча нас весці да радасці. Да радасці, которую мы не можем знайсці нідзе інакш, як толькі ў ім. Да шчасця, которое нідзе іншым месцы мы не зможам знайсці. Толькі ў крыніцы нашага жыцця, у Бога, нашага агульнага Айца. Таму Ён запрашае нас на гасціну свайго Сына, Езуса Христа, каб мы таксама адчулі сябе ягонымі дзецьмі. Няхай Айцец нашага Пана Езуса Христа асветліць вочы сэрца нашага, каб мы ведалі, у чым надзея нашага паклікання. Нашае пакліканне – это не толькі заданне змену гэтага свету на добрае. У пакліканні ёсць заданне і дар. І Бог хоча адарыць кожнага з нас сапраўднай радасцю, которую мы не знойдзем на нашых полях і ў нашых спробах гандляваць з іншымі, з Богом, выгандлёўваючы. Ведаеце, ёсць яшчэ адзін аспект у
у сегодняшнем Божьем Слове, над которым я хочу затрымацца. Калі я чытаў Божье Слово, то мне неяк так вось такая з'явілася думка. Это словы з сённяшняга псальма 23-го. Псальм, который добра нам вядомы. Домініка спевала прыгожа, мы слухали, открывали наше сердце на Божье Слово. Есть там такие слова: «Пан мой пастыр, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мяне на зеленых пашах». Зеленые паши. И мне адразу пришел на думку вось гэты вобраз. Ведаеце, што я служу ў Лебедзеве, так? Многія ведаюць таксама гасціннасць, пазналі гасціннасць гэтых лебедзеўскіх парафіянаў, ці то моладзь, ці дзеці, ці дарослыя. Калі вы мелі магчымасць затрымацца ў нашай парафіі для таго, каб пабыць разам, заставіць усё трошкі на бок. У нас там ёсць дастатковы вялікі дом, так, каля которага таксама ёсць тэрыторыя, і ксёндз пробашч разам са сваімі працаўнікамі, которые памагаюць косіць там траву. А для чаго? Ведаеце? Не таму, што няма чым заняцца. Але я вспоминаю сабе, што калі, напрыклад, прыязджаюць дзеці, ці моладзь асабліва да нас групамі, то я заўсёды прыходжу, каб прывітацца, каб пазнаёміцца, каб яны ведалі, што як завуць мясцовага ксяндза, бо некаторыя прыязджаюць здалёк. І заўсёды ёсць такі момант, калі я тлумачу ім правілы пражывання ў доме. Што трэба рабіць, чаго не варта рабіць. Хтосьці, хто быў у нашым доме з моладзі, з дзяцей, можа, памятае гэты момант. Ось. І там, сярод іншага, ёсць такі пункт, што я кажу: глядзіце, дзеці, альбо моладзь, дарагія мае, вось тут у нас вельмі шмат газонаў. Найчасцей так: ага. Я кажу: это газоны для вас. Это мы специально за ими глядим, косим, доглядаем, подкармливаем, как вы могли на этих газонах скакать, бегать, прыгать, кувыркаться, лежать, все, что вам загодно. И одразу в очи у детей: а где в городе такое можно, есть магчимость такая? Одразу скажу: по газонам не ходить. А я кажу: мои дорогие, ходите по газонах, бегайте, насычайтесь гэтым. Здаецца, дробязь, але гэта тое, мои дорогие, пра што чалавек таксама можа адчуць вось эту прыгажосць Бога. Прыгажосць — это Бога, который есть пастырь, который вядзе на зеленые паши, вядзе на зеленую траву, за задавальнение ад гэтага. Не, мы, конечно, не овечки, не ядем эту траву, але таксама это дотык, это прабыванне. Гэта одна такая маленькая, один маленький такі аспект радости. Гэта таксама магчымасць убачыць клопаты Бога праз іншых людзей. Але Бог, который есть добром, который хочет, каб мы радовались и были счастливые. Я бачу, что на многих ваших тварах з'явіліся нарэшце усмешки. Приезжайте. Приезжайте поглядеть на наши газоны и поваляться. Ну, уже холодновато, да. Можно там в іншым сезоне. Мои дорогие, ведаеце, наша парафія мае такую асаблівую місію, пакліканне, да, што мы маем гэта памяшканне, мы стараемся, каб оно было адкрытае для ўсіх, хто хоча знайсці дакрануцца да гэтай Божай радасці і шчасця. Але на дадзены момант мы перажываем даволі цяжкі час, таму што, як і ўсе, мы перажывалі ковідныя часы, калі не маглі адкрыць дзверы з нашага дому. Пасля ў мінулым годзе мы, так сказаць, прыадкрылі гэтыя дзверы. Але 25, амаль 25 год гэты дом служыць многім людзям. І стан
Гэта дому, асабліва вось у мінулым годзе это аказалася настолькі патрабаваў рамонту, што сёння мы робім вельмі вялікую працу. Замену ўсіх камунікацый, электраправодка, каналізацыя, вада, ацяпленне, новая кацельная. Всё патрабуе замены. І таму для таго, каб далей гэты дом мог функцыянаваць дзеля Божай славы, дзеля дабра людзей, я звяртаюся да вас сёння, каб вы, як хто можа, памаглі гэту справу. Каб не толькі трава зялёная была. Бо нягледзячы на тое, што дом быў закрыты столькі гадоў, ён з пробашчы і працаўнікі хадзілі з касілкай і касілі гэту траву у чаканні таго, што прыйдзе час і будуць людзі. І хочацца, мае дарагія, каб наш дом сапраўды як мага хутчэй адкрыў гэтыя дзверы. Мы маем надзею, што яшчэ ў гэтым годзе. Але для гэтага нам трэба шмат грошай. Я гляджу на тое, што вы разам з братамі тут зарабілі, і захапляюся. Захапляюся вашай ахвярнасцю, вашай стараннасцю, колькі вы ўклалі ў гэта грошай, намаганняў фізічных, колькі малітвы прагучала для таго, каб это ўсё паўстала і далей развівалася. Я захапляюся вам. І прашу, каб вы падзяліліся сваімі магчымасцямі, сваімі ресурсамі з намі, которые не з'яўляемся для вас конкурентамі. Наадварот, многія дзеці з моладзі, таксама з вашай, нашай парафіі, яны карысталіся магчымасцю прабываць у Лебедзі. І мы надалей хочам служыць. Але пакуль што, на жаль, не можам. Няхай уклад кожнага з нас станецца такім маленькім укладам у набліжэнне магчымасці перажыць радасць і шчасце для ўсіх тых, хто гэтага шукае. Я прашу, акрамя матэрыяльнай дапамогі, таксама аб шчырую малітву гэтай інтэнцыі і малітву за мяне, которая на галаве гэта ўсё, і малітву за тых, хто працуе, каб все ўдавалася, што запланавана, каб знайшлі такія, скажам так, магчымасці, каб это было і не дорага, але таксама каб якасна, каб сапраўды мог дом доўга функцыянаваць і служыць. Патрэбна малітва аб дары Духа Святого для ўсіх тых, хто займаецца гэтым, аб моц Духа Святого. І за ўсё гэта, за вашу ахвярнасць сэрцаў, за вашу шчодрасць і матэрыяльную, і духоўную, я ўжо зараз хачу падзякаваць. Мы молімся за нашых усіх спонсараў, і вялікіх, і маленькіх. Бо ведаем, што без дабрадзеяў мы не зможам нічога зрабіць. Але верым таксама, што гэта наш, можа, невялікі, але ўклад у тое, каб тут, ужо тут, на зямлі, сярод нашага народа, паўставала Божае валадарства. Каб кожны мог дакрануцца да радасці, адчуць яе. Каб радасць, якая паходзіць з Бога, стала крыніцаю сілы для кожнага з нас. Аман. Веру ў адзінага Бога.
Езуса Христа, нашага Збаўцы, які з'яўляецца святлом свету, з надзею ўзнясём нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб у цяжкіх сітуацыях яго падтрымлівала вера ў воскрослага Христа. Цябе просім. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны з адвагаю абаранялі годнасць кожнага чалавека. Цябе просім. Молімся за ўдзельнікаў руху жывога ружанца, каб разам з паннай Марыяй яны далучыліся да справы збаўлення свету. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб добры Бог адарыў іх сваім благаслаўленнем. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае праблемы з жыллём, каб з Божай дапамогаю яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай, здароўя для Віталіны ў дзень нараджэння і для яе мамы. Цябе просім. Молімся аб Божым благаславенні, апецы Маці Божай, вытрымцы і цярпенні ў цяжкі час жыцця для Паўла і Ірыны. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных у імя Пана, каб мы вучыліся перамагаць свой эгаізм і былі гатовы ахвярна служыць іншым людзям. Цябе просім. Пане Езу Хрысте, валадару сусвету, выслухай нашыя пакорныя малітвы, якія мы ўзносім да Цябе, і ўчыні, каб усе народы цешыліся Тваім спакоем, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Мои дарагія, я хочу толькі яшчэ сказаць, што я напрыканцы імшы буду стаяць каля выхада з касцёла, і калі хтосьці хацеў бы ахвяраваць, вось менавіта буду збіраць ахвяраванні, але калі у каго нейкія пытанні з'явіліся, таксама можна задаць мне, я паводле сваіх кампетэнцый, як змагу вам адкажу, калі ласка. Дзякуй. Дух Святый, Ты приди любов'ю Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Ласкавый Боже, выслухай наши молитвы и прими дары, якія мы Тебе приносим, и праз удзел у святой ахвяры доведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim.
Славаем Пану Богу нашему. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы, Ойча усемагутны, вечны Божа, ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах, праз Христа Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спасаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам павячэру ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и читаем Твоего престолования. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстане Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам,
біскупам нашым Юзафам, яго дапаможнымі біскупамі і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і прастаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, раз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святейся имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, одари нас супокоєм. Вось баранак Божий. Вось той, хто бере на себе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты.
Молимся. Милосердный Боже, Ты насыщаешь нас наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Покорно Тебе просим, как Ты дал нам уделу Твоим боским житти, праз Христа Пана нашего. Присядьте ще, коли ласка, послухаємо об'яви. Вітаємо у нашій парафії ксяндза Владимира, добре нам відомого нашого сусіда, пробища парафії Найсвятішого Серця Єзуса у Лебедєві. Промовив сьогодні до нас Боже Слово, так само звертається до нас з просьбою об матеріальній допомозі для ремонту свого парафіяльного дому, з якого так само і наша парафія вже шмат годов, шмат разів користалася. Дякуємо ксяндзу Владимиру вже зараз за це слово, яке звернувся до нас. Просимо так само об ахвярності і так само ось до такої і матеріальної допомоги, і молитві у справі відбудови цього дому у Лебедєва. На гэтым тыдні мы адзначаем 17 кастрычніка ў аўторак успамін святого Ігнація з Антыохіі, біскупа і мучаніка, у сераду свята святого Лукі, евангеліста, апекуна лекара. У гэты дзень асабліва памятаем пра ўсіх працаўнікоў службы аховы здароўя, молімся за іх. У чацверг успамін святога Петра з Алькантары, прэзбітера. Нагадваем, што месяц кастрычнік у касцёле прысвечаны Маці Божай і ружанцовай малітве. У сувязі з гэтым на працягу ўсяго месяца кастрычніка мы молімся ружанцам штодзённа у 17:20 з выстаўленнем Найсвяцейшага сакраменту. Ружанец для дзяцей у кожную суботу у 11:30, на які сардэчна запрашаем дзяцей і бацькоў на супольную малітву. Ужо набліжаецца месяц лістапад, месяц малітвы за нашых памерлых, і як гэта было раней, такім звычаем, што будзем разам маліцца на нашых могілках. Ужо у наступную суботу будзем маліцца на так званых парашках за нашых памерлых. О 13 гадзіне на могілках у Лазаўцы святая імша адбудзецца у суботу, таксама 28 кастрычніка о 13 гадзіне. І таксама вось у нашай суседняй парафіі, парафіі ксяндза Владимира, на могілках на Сілаве будзем маліцца 28 у суботу у 12 гадзін на старых могілках, а 14 гадзіне на новых могілках. У Марозьках будзем маліцца 28 таксама, а 16 гадзіне. У самім Лебедзева 29 у нядзелю у 11:30 і 2 лістапада у чацверг у 11:30. У Турэц-Баярах будзем маліцца 7 лістапада у 13:00. Нагадваем таксама, што ёсць гэтая магчымасць у нашай парафіяльнай краме набыць, ужо можна ўзяць карткі для запісу прозвішчаў нашых памерлых, за якіх будзем маліцца у лістападзе. Таксама ёсць знічы, лампадкі, якія можна набываць, і каб таксама гэта быў вось гэтая запаленая лампадка, гэта запалены гэты зніч быў сімвалам такой нашай малітвы. Пра гэта памятаем. І яшчэ хачу сказаць слова ўдзячнасці ўсім тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле, прыбіраў таксама вакол касцёла, асабліва ўсім тым, хто удзельнічаў у ўчарашняй тавацэ, дапамагаў таксама вось тут каля касцёла, зграбаў гэтыя лісты. І яшчэ яны будуць ападаць, яшчэ іх засталося таксама вельмі шмат. Можна, калі хтосьці мае час, гэтую ахвоту дапамагчы, можна ў давольным часе таксама прыходзіць. Ёсць гэтыя граблі, іх можна ўзяць вось тут у нашым гэтым дрывотні, гэтай вось яны таксама там знаходзяцца. Калі хтосьці меў бы такую ахвоту, то, калі ласка, можете прыходзіць. Дзякуй вялікі вам за вашу адказнасць, за неабыякавасць, за вашу працу, за ўсё тое дабро, якое вы робіце на карысць нашай парафіі, на карысць нашага касцёла. Няхай вам адудзячыць пан Бог усемагутны і святы наш айцец Францішак. Ксяндза Владимира просім аб благаслаўленні. Пан з вами. И с духом Твоим.
Благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христа. Дякуєм Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле,